Вітаю на раніцы з Белсатам. У пачатку ліпеня 2026 года краіны паўночнага паўшар'я апынуліся ў рэжыме экстрэмальнай спёкі. У многіх рэгіёнах пабіты гістарычныя тэмпературныя максімумы. Метэаролагі тлумачаць з'яву цеплавым купалам, калі стратасферны вецер, так званы Jet Streams, фактычна згубіў сваю дынаміку і заблакаваў гарачае паветра над мацерыкамі. Але пакуль звычайныя людзі ў паніцы шукаюць кандыцыянеры, тэхналагічныя эліты пераходзяць да рэалізацыі максімальна радыкальнага адказу да штучнага ўмяшання ў атмасферу зямлі. Навіны пра экстрэмальныя метэаралагічныя з'явы ствараюць інфармацыйны ціск. А грамадства патрабуе неадкладнае вырашэнне кліматычнай праблемы. І гэта нягледзячы на тое, што, як кажуць палеакліматолагі, мы сёння жывём у адным з самых халодных перыядаў за апошнія 485 мільёнаў гадоў. Большую частку існавання планеты яе тэмпература была на 10-20 градусаў вышэй за сучасную. Але дзеля выпраўлення наступствам усяго аднаго індустрыяльнага стагоддзя чалавецтва ўжо гатова пайсці на ўсё. Фантаст Фрэнк Герберт калісьці тэрафармаваў сваю дзюну. І мы былі ўпэўнены, што гэта толькі літаратурныя метафоры. Але сёння мы літаральна на парозе вайны чалавецтва з сонцам. І чым часцей будуць экстрэмальныя спёкі, тым гучней будзе гучаць гэта слова – геаінжынерыя. Геаінжынерная тактыка заўсёды грунтуецца на радыкальным умяшанні. Інстытут Вудс Хоул прапановаў скінуць дзесяткі тысяч тонн шчолачы ў сусветны акіян для паглынання вуглякіслага газу. Праект Ice 911 плануе засыпаць Арктыку мільярдамі шкляных мікрасфер для адбівання сонца, пры гэтым цалкам ігнаруючы знішчэнне мікрапланктону і пашкоджанне марской фауны. Аднак лакальныя спробы ўздзейнічаць на асяроддзе паступова сутыкаюцца з дзяржаўнымі бар'ерамі. Напрыклад, нядаўны эксперымент са штучным асвятленнем хмар над Ціхім акіянам быў аператыўна забаронены ўладамі ЗША. Але забароны не вырашылі праблему. Блакіроўка наземных і марскіх эксперыментаў прывяла толькі да аднаго. Камерцыйныя геаінжынеры паднялі стаўкі і перанеслі галоўны ўдар туды, куды юрыспрудэнцыя пакуль не можа дацягнуцца – у стратасферу. Асноўны інструмент тут – гэта інжэкцыя стратасферных аэразоляў, упырскванне злучэнняў серы для штучнага блакіравання сонечнага святла. Фундаментальная навука выдатна разумее імавернасць экалагічнай катастрофы. Невыпадкова Гарвардскі універсітэт згарнуў сваю знакамітую даследчую праграму «Экскопекс». Ён згарнуў яе пад цяжарам этыкі. Але адступленне навукоўцаў проста агаліла юрыдычны вакуум, які запоўнілі стартапы. Амерыканская кампанія Make Sunsets сёння дзейнічае цалкам самастойна, без узгадненняў з ААН. Яны запускаюць метэазонды з дыяксідам серы над тэрыторыямі ЗША і Мексікі. У стратасферы гэты газ акісляецца і ўтварае кроплі сернай кіслаты. Штучны заслон, што зацямняе неба, імітуючы вывяржэнне вулканаў. Стартап фактычна прыватызаваў частку атмасферы і ўжо сёння прадае новую паслугу – ахалоджанне клімата па падпісцы. Геаінжынеры шчыра лічаць, што хімічны кран можа ізалявана астудзіць клімат і палепшыць гаспадарку выключна над іх тэрыторыяй. Але атмасфера зямлі шматкампанентная, абсалютна нелінейная сістэма. Лакальнае зніжэнне тэмператур разбарае глобальныя тэлеканектыўныя сувязі. За паніжэнне тэмпературы на градус над умоўным Тэхасам вы заплаціце сухавеямі ў Амазоніі, мусонамі ў Азіі. Гэта кліматычны канібалізм, калі стабільнасць адной тэрыторыі купляецца шляхам перанясення экалагічнай катастрофы на тэрыторыю іншай. Пісьменнік Кім Стэнлі Робінсон трапна падкрэсліў, калі навуковец лезе ў геаінжынерыю, ён перастае быць навукоўцам і ён становіцца палітыкам. Калі прыватныя фізічныя ўздзеянні на атмасферу закранаюць цэлыя макрарэгіёны, яны робяцца нацыянальнай пагрозай. Менавіта таму ўлады ЗША літаральна цяпер ствараюць каля скалістых гор Каларада глобальную сістэму ранняга папярэджання геаінжынерных эксперыментаў. Вайскоўцы будуць выкарыстоўваць лідары і самалёты тактычнай касмічнай выведкі WB-57, каб аператыўна вылічваць любую замежную спробу ўздзейнічаць на атмасферу. Бо працэс, які карпорацыі лічаць выратаваннем, фундаментальная навука называе падрыхтоўкай да сусветнай экалагічнай вайны. Сістэмная хіба геаінжынернай дактрыны ў тым самым індустрыяльным мысленні, якое яе і спарадзіла. Стварэнне штучных сонечных шчытоў за грошы вялізнага венчурнага капітала не вырашае каранёвай праблемы. Карпорацыі і далей будуць спальваць выкапнёвае паліва на сусветных ТЭЦ, проста маскіруючы вынікі сваёй неэфектыўнасці пад штучным ценем. Галоўная эвалюцыйная памылка нашай цывілізацыі палягае ў спробе інструментальна ўзламаць і дэстабілізаваць фізіку планеты, замест таго, каб канцэнтравацца на ўласнай, рацыянальнай сістэмнай адаптацыі.